Вітаю вас! Мы сустракаемся зранку, бо наперадзе багата цікавых сустрэч і падзеяў. Нашая мэта — зрабіць дасягальнымі кожнаму самыя аддаленыя куткі нашай краіны. Сёння распачынаем рух наперад у мінулае Кобрынскага раёна. Соловейко маленький, соловейко маленький, твій голосок тоненький, не щебече на окні, не щебече на окні, не задавай жалю мені. Не задавай жалю мені, не задавай жалю мені, що я в чужій стороні. А чужая сторона, а чужая сторона, то не мать, не рідна, а не брата, не сестри, а не брата, не сестри. Ой, як тяжко жити мені. Сёння на мапе нашых вандровак з'яўляецца яшчэ адна кропка — вёска Батчы Кобрынскага раёна. Я паспрабую адшукаць штосьці цікавае з яе мінулага, а яшчэ разам паназіраем, як ладзяць тут Троіцу. Мені у воду, упав камінь той лежить, упав камінь той лежить, мені без роду тяжко жить. Раз, два, три. Раз, два, три. Отлично. Так я себе сам могу регулировать все здесь. Единственное, по балансу голоса мало. Я понял. Сделай меньше фонограммы, ну, в общем балансе. А голоса, да, вот раз, два, я себе добавил. Вот, Нормас? да. Саша, можем работать? Да, давайте, говорите, что делать. Мы пераадольваем пэўную адлегласць у часе і прасторы. Сёння сустракаемся ўжо ў мінскай студыі. Адгэтуль будзем вяртацца ў мінулае, у вёску Батчы, каб знаёміцца з тамтэйшай Троіцай. А яшчэ тут на вашых вачох народная песня пакрысе пачне трансфармавацца ў радыкальна іншы прадукт. За апошнія бяруцца кампазітар Сяргей Сухамлін і выканаўца Саша Нэма. Найперш крыху пра яго. Саша Нэма — спявак, кампазітар, аранжыроўшчык, скончыў аддзяленне эстраднага вакалу Гродзенскага каледжа мастацтваў. Лаўрэат шматлікіх нацыянальных і міжнародных конкурсаў. У 2013 годзе зладзіў гастрольны тур па гарадах Беларусі, усталяваўшы рэкорд Еўразіі ў намінацыі «Самы працяглы бесперапынны гастрольны тур». А на гары мельница, мельница, а на гары мельница, мельница. Ой, гер, вер, вер, герцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Ой, гер, вер, вер, герцем, перцем, лупцем, дупцем, мельница. Вітаем вас са святам Трыйцы. Мы вось з Міхалінаю прыйшлі з царквы, але ўжо бачу, людзі на траецкае гулянне збіраюцца. Дарагі Сымоне, а пайшлі мы з табою у гай на траецкае гулянне. Ох, моя даражэнькая, я ж обедать хочу, з царквы адно прыйшоў. Давай паабедаем і тады пойдзем. Тобі всю жарты да жарты. Ну, якія жарты? А їсти ж хочеться. Ну, значыць, пайду управлюся, свиней покормлю. Ну, а пасля і паабедаеш. Вось бачыце, людцы добрыя. Спачатку свіней пакорміць, потым мяне нібытым свінням трэба на траецкае гулянне ісці. Сонечко зайшло, косарі ранком косять, чайки поднялись, та над лісом голусть. Косарі косять, а дівчата співають, за косарами покоси розбивають. Косарі косять, Вітерець повіває, сонце піднялось, росиця опадать, не стало роси, косарі вже не косять. Зайшли додому, погодив Бога прось. Зайшли додому, погодив Бога просять. Трійця, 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 ох! Існуе некалькі версій, чаму вёску Батчы так назвалі. Адна з іх тлумачыць з'яўленне назвы эмоцыямі, здзіўленнем, захапленнем чым-небудзь. Маўляў, бач ты, то бок бачыш ты. Іншая версія тычыцца заняткаў тутэйшага насельніцтва ткацтвам. Бач че. Ой, добрий день, жанчинки! Со святом вас! Добрий день, березки милі. Бачите, і ми з Симоном до вас прийшли на свята. Поспівати разом з вами, вінки позвивати на всі святки, на Духовське і Петровське. Ой, що й не трійця, то й збір дівчатам. Ти не радуйся, зелене дубе, ні до тебе ми йдем вінки завивати, а ти порадуйся, березка біла, бо до тебе ми йдем вінки завивати. Сав'ю віночок, полову гуляя, полову гуляя, красочки збирай, красочки збирая, березкою сплітая, березкою сплітая, долю спогадай, віночки пригожі, дарую тобі я, о щасливій долі, повідай ти мені. Мой любий коханий, на тебе гадаю, віночки звиваю, березкою сплітаю. Не зогни віночок, будь зелененький, дай Боже долю споткати з миленьким. Трійця, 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 ох! Як вядома, а камусьці можа і не, тройца яна ж сёмуха, зялёныя святкі, завяршальнае веснавое свята, якое ў Батчах ладзіцца выключна жанчынамі ды дзяўчатамі. У пэўных раёнах на троіцу абавязкова водзяць куста, прыбраную галінкамі і лісцем дзяўчыну. А вось адметнасці абраду ў Батчах Кобрынскага раёна будзем спасцігаць далей, пасля таго, як завітаем у студыю гуказапісу да Сяргея Сухамліна і Сашы Нема. Я знаю, что ты как модный артист применяешь новые модные техники, поэтому я прошу сегодня тебя продемонстрировать для юных, для начинающих технику хоомея. Ты можешь петь унтертоном. Дуб до дуба нахилився. Дівчином цей сон приснився. Саша, давай, пусть хоомей будет более явственен на гласных, хорошо? Калі будеш голою п'яткою наступати, то до вечора будеш ойкати і скакати. Правильно, молодцы. Не с зубами, а кусается. Я расту вот тут под плотом и не так давно узушла. Уже многим людочкам руки-ноги попекла. Вот молодцы, добро ведаете. А я раю зараз вам успомнить, як ми у молодості каравод бабку водили. До кого бабка докранулася крапивою, тому у житті пощастить. В караводі ми були, в караводі ми були. Ой, люлі, ой, люлі, в караводі ми були. Ой, люлі, ой, люлі, в караводі ми були. В караводі ми були, а що ми там бачили? Ой, люлі, ой, люлі, а що ми там бачили? Ой, люлі, ой, люлі, а що ми там бачили? Ой, баба на траві притворилася дремлі. Ой, люлі, притворилася дремлі. Ой, люлі, притворилася дремлі. Притворилася дремлі, а сама крапивой б'є. Ой, люлі, а сама крапивой б'є. Ой, люлі, а сама крапивой б'є. А кого вона поб'є, того дух не обмине. Ой, люлі, того дух не обмине. Ой, люлі, того дух не обмине. Першы пісьмовы ўспамін пра вёску Батчы тычыцца 16 стагоддзя. На тыя часы ў 1566 Батчы былі вядомыя як сяло кобрынскай эканоміі Брэсцкага ваяводства. У 1597 годзе вёска — цэнтр войтаўства. Тут мелася свая карчма, 45 валокаў зямлі, дзве з іх вольныя — у цівуна і бондара. Ох, прыгожа ж вы, дзяўчаткі, завялі вяночкі. А як я памятаю, дык колісь дзяўчата на лёс гадалі. Кідалі вяночак на бярозку, загадвалі жаданне, калі вяночак упадзе, значыць, жаданне не збудзецца. Вось наша Вірачка прыгажуня. А ну пагадайце, пойдзеш у гэтым годзе замуж? Дуб до дуба нахилився, дівчинонці сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчинонці сон приснився. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав мій миленький. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав мій миленький. Дівка двері очинила, не той коза, що любила. Дівка двері очинила, не той коза, що любила. Не той козак, не той голос, не той його чорний волос, не той козак, не той голос, не той його чорний голос. Не ти очі, не ти брови, не той козак до розмови, не ти очі, не ти брови, не той козак до розмови. Дарэчы, багата дзе на Троіцу дзяўчаты варажылі на будучае замужжа. Плялі вянкі, кідалі ў ваду, чый вянок паплыве, тая выйдзе замуж, чый прыб'ецца да берагу, застанецца ў дзеўках. Тут у Батчах вянкі кідаюць на бярозу. Нам самы час кінуць позірк на тое, што адбываецца ў Сяргея Сухамліна і Сашы Неба ў нашай студыі. Не ти козак до розмови. Так. Не ти козак до розмови! Не ти козак до розмови! Окей. Калі ласка, вось так. Калі гэта магчыма. Не ти козак до розмови. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду. Не той козак, що де любить, а той козак, що одну. У нас раней быў такі звычай — кумленне. Ну, мужчын на гэтым свяце заўсёды было мала, бо ж гэта свята лічыцца дзівоцкім, бо дзяўчына яна сімвалізуе сабой і прыгажосць, і маладосць. Зараз ні хрэсьбіны, ні весілле не абыходзяцца без кумы і кума. А у нас, памятаеце, кумилася дзяўчаты. Давайте, дзяўчата, пакумімося. А в полі береза, а в полі кудрява, а на тій березі зозуля кувала, а Кума, покумимося. Давай, кума, поцілуємося. Чому зозуленько так раненько клоєш? Чи ти, зозуленько, моє горе чуєш? Чи ти, зозуленько, моє горе чуєш? Ти мені, кума, а я тобі. Моє тобі, а твоє мені. Якби я не чула, то б я не кувала, твій лист другею, ти зовсім не знала, твій лист другею, ти зовсім не знала. Давай з тобою, кума, покумимося. Душа з душою подружилися. А в полі бероза, а в полі кудрява, а на тій берозі зозуля ковала, а на тій берозі зозуля ковала. Узнікла вёска Батчы на скрыжаванні шляхоў. За 2 кіламетры на поўдзень на рацэ Мухавец месціцца Чаравачыцы, а рэчка здаўна выкарыстоўвалася як гандлёвы шлях. Праз Батчы праходзіць гасцінец на гарады Жабінка і Камянец. Жанчынкі, даставайце вашы карзінкі, будзем частаватися. Шановне господарство, зараз ми вас почастуємо яєчнею, символом трійці. Раней як казали, що на трійцю обов'язково треба покаштувати яєчню, бо гэта давало здоров'я у будучих дітках. Ой, не хилися, дуб до ясеня, не до тебе йдуть дівчати гарні, не до тебе несуть яєчні сичні, горілку гірку, гармонь звонку. Ох, а до вас, берозки, йдуть дівчата гарні, несуть яєчні сичні, горілку гірку, гармонь дзвонку. Через річку та й лісок, подай милий голосок, разу, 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 раз, подай милий голосок, як не буде голоса, в саду лисики шумять, разу, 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 раз, в саду лисики шумять, в саду лисики шумять, про нас люди говорять, разу, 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 раз, про нас люди говорять, ой, про тебе, про мене, що ти хочеш. Трійця, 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 ох! Траецкая зеляніна ніколі не выкідвалася. Галінкі развешваліся над дзвярыма і вокнамі і баранілі сям'ю ад нячыстае сілы. Траву хавалі за абразамі ад пажараў, сварак і сурокаў. У нашай студыі таксама ўсё даволі мірна. Тут у згодзе працуюць над новай версіяй старажытнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявак Саша Нема. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду. Не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Дзякуй. Ник так. Праспяваем яшчэ фінал неяк папяшчотней. Не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Я лічу, гэта было выдатна. Вялікі дзякуй табе. Дзякуй табе, Сереж. Завершылася нашае падарожжа ў вёску Батчы Кобрынскага раёна. Тым часам наблізіўся да фіналу і працэс трансфармацыі народнай песні. Ацэньвайце «Дуб да дуба нахіліўся» ў выкананні Сашы Нема і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Накіруемся ў Стаўбцоўскі раён, там навучымся выклікаць дождж, калі ўзнікне такая патрэба. Дуб до дуба нахилився, дівчина це сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчино, цей сон приснився. Дівчино, цей сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчина це сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчино, цей сон приснився. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав і міленький, що приїхав і міленький. Не той козак, що за садом, а той козак, що в саду. Не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Дівка двері очинила, не той козак, що любила, не той козак, не той голос, не той його чорний волос, не ти очі, не ти брови, не ти козак до розмови, не ти козак до розмови, не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Дуб до дуба нахилився, дівчина це сон приснився.